Мама, неяк мне блага. Калі я званітую, зраблю ўсё, каб вы таксама пачалі. Мама ж казала не есці конікаў, дурань. Петуня сядзіць спераду ўвесь дзень. Самы прыгожы апостол заўжды мусіць быць спераду. Паглядзім, якая ты будзеш прыгожая з маім хвастом у воку. Бартлет, хопіць соваць хвост у вока сястры. Я Роуан. Бартлет быў у мінулым прыплодзе. Ты ўпэўнены? Хто вы ўсе такі? Ідзіце адсюль. Мы твае дзеці. Акрамя яго. Это мне за тое, што вытыкнула вас на прагулку. Дзе твая матуля, маленькі? Пачара! Паміраць трэба хутчэй. Смерць ад менінгіту доўгая. А вы што выбралі? Шаленства. Самаўзгаранне. Салата з паслёну. Сепсіс. Эй, я браў сепсіс. Вы ўсё няправільна робіце. Мы ж ужо абмяркоўвалі. Мёртвы не мусіць расказваць, ад чаго памерлі. І зараз нас сапраўды заб'юць. Прабач. А чаму нас дагэтуль не забілі? Добрае пытанне. Было прыемна пазнаёміцца, мама. Усё добра, не хвалюйся, ўсё добра. Гей, ты тут? Я ружова хвостка. О, Ого. добра, вітаю. А Гэтае гусяня тваё? Адказ адмоўны. Гэтая гусяня пераследуе мяне, шуміць і робіць простыя заданні больш цяжкімі ці наогул немагчымымі. Ага, яны так робяць. Гусеняты запамінаюць першае, што бачыць. А гэта была ты. Мае вечаманні. Наколькі разумею, цяпер ты ягоная маці. Але я не маю праграмы мацярынства. Яе ні ў кога няма. Мы самі яе прыдумляем. Без назначанага задання мая прыярытэтная мэта вярнуцца на завод. Цяпер тваё заданне клапаціцца пра яго. Заданне атрыманае. Рэжым вяртання адкладзены. Розум заўжды выконвае сваё заданне. Шансую, што ў цябе толькі адзін. У мяне як маці 6 дзетак, гэта займае ўвесь час. Але гэта не блага. Толькі з большага блага. У вас ёсць інфармацыя пра тое, як клапаціцца пра гэтую Ім адзінку? усім трэба есці, а твайму трэба яшчэ плаваць і лётаць. О, навучыцца лётаць да восені, ён мусіць паляцець з вострава да зімы. Інакш, як бы сказаць далікатней. Так, гэта. Есці, плаваць і лётаць да восені, інакш Галоўнае цярпенне. Усё добра, мама, я жывы. О, Ура! Ну, хай шчасціць. нам падабаецца наш малы. Спадзяёмся, ён не памрэ.